запяешь. Ешь, хакули не засаешь, ешь, хакули не засаешь. Привітання, сябри, у Вітаємо. ефірі «Єш, пакуль не запяєш». Іван Іванович Кирчук. Сержук Марков. Так, Іван Іванович уже тут заіграв нам на варгані. І кажу, каб ти докрануўся до моєї бороди. Треба? Ну, лічыцца, калі сустрэў чалавека з доўгай сівою барадою, калі докрануўся, то у тебе буде шчасце. Ну, як у Індії до білого чоловіка. Так. А шмат хто так, ну, там, у Мінську? Ну, просяться бывае, але уцякаю. Бо нічого не застанецца, калі Калі павырываюць. кожны будзе вырываць. Ну так. Добре, ну, я так разумею, будзем сёння размаўляць пра бараду. Ну, І можна? пакуль пра бараду, будзем сёння гатаваць бабку з гарбуза. З бульбы мы ўжо гатавалі. Будзем з гарбуза, вось такую набыў такі гарбуз. Бутэлічны, бутэлькавы, так? Зноў абсалютна ўсё лёгенька. Свінінка на паджарачку, яйкі, цыбуля, гарбуз, мука. Ну, там кмен яшчэ крыху. Перад тым, як пачаць націраць ужо гарбуз, я спачатку адпраўлю на патэльню нашу свініну з цыбуляй. А я трошки распавяду, тому што, ну, вельмі цікавая для мяне тэма, тому што, па-першае, бачыш, усе багі барадатыя. Яны як багі ўрадлівасці, багі моцы, сілы. І нашы таксама, возьми палявіка. Так, лесавік, палявік і гэтак далей. Яны таксама мелі. Ну, мы яшчэ вернемся, жыцця некі таксама меў бараду, дух поля, якому запляталі бараду. Ну і лічыцца, у народзе лічыцца, калі ёсць барада, гэта сіла, моц, урадлівасць. Ось. І мне, напрыклад, вельмі цікава было дазнацца ад адной бабулі. Яна казала, што ў іх пастух, калі выходзіў на пачатак вясны с астаткам, ён не галіў бараду цэлае лета. Лічылася, што яна яго аберагае, засцерагае ад драпежнікаў, ваўкоў і так ад розных сурокаў, таму што маглі на кароўку наслаць сурокі. Гэта ўсё лета ён не галіўся? Усё лета, цэлы час. А вы ж наадварот на лета. Жах? Ну, бывае, потым зноў расце. Бывае вельмі цікава таксама, напрыклад, калі быў на славянскім базары адзін дзень прызначаны мулявіну, і я вяртаўся з Балгарыі, ну і там было вельмі горача, я ўжо цярпеў з гэтай барадой пастрыг. Прыязджаю на славянскі базар, кажуць, а дзе Кірчук? Без барады не пазналі, таму яна павінна быць. Ну вось, нібы пастушок на лузе пайграў. Узяў палена, як я заўсёды жартую, бачыш, няма до, рэ, мі, фасоля, сі, до, няма. Абертановая флейта робяць таксама беларускія майстры, вельмі ўдала. Таму ў сваёй калекцыі маю некалькі музычных такіх інструментаў. Цікава. А калі прыходзяць студэнты, якія зусім не ведаюць музыкі, напрыклад, яны здзіўляюцца, чаму не адзін гук, таму што, бачыце, адтулін зусім няма, на якіх на дудачцы, калі іграеш. Ну, затое можна кожны граць. Я кажу так, возьмеш палку і заіграў. А я вам хацеце распавяду крыху пра бабку? Ну, хочацца. Так, дарэчы, бабка, ці як яшчэ ў Літве, напрыклад, называць кугельс, яна прыйшла з бліжняга ўсходу ад габрэяў. Гэта не наша страва? Гэта, ну, як тут, асімілявалася, скажем так. Яны рабілі з рознай гародніны, з кабачкоў, з гарбуза, з морквы, дарэчы, таксама мы прыгатуем калі-небудзь яшчэ. Вось. Рабілі і з невялікім дадаваннем мукі, нейкія прыправы, зёлачкі, часнок. Вось. І гэтую страву, вось, бабку, кугелец, гатавалі на Песах. А потым ужо, калі да нас, бок у нас бабка з'явілася, як кажуць некаторыя даследчыкі, што нават яшчэ не было пашырэння ніякага ў 19 стагоддзі, толькі на пачатку 20 стагоддзя. Это ўжо потым, як кажуць, у савецкі час амаль у кожнай сталоўцы у БССР раз на тыдзень бабка ў меню была. І ў чацвер быў рыбны дзень, гэта памятаю. Так, і таму вось бабка, яна асімілявалася. Тут ужо потым і габрэі сталі рабіць, як яны зараз робяць на усялякія святы свае пончыкі, але робяць ужо і дранікі.
І тому, ну, як завжди, взаємопроникнення культур. Тому, як оказалося, висвітлилося, що у нас яна не так давно з'явилася. Але розповсюджувалася вельми добре. Так. І всі, паспрабуйте білорусу, скажу, що бабка гэта ніякого. Ну і в кожній хаті буде свій рецепт. Я пам'ятаю, був у мастака Соколова, Левон Соколов, який допомог мені робити ляльки у Батлейку у 95-96 році. Так у його така смачна була, завжди приходили. І він давав вельми доволі шмат цибулі і моркви. І все це у бульбу. Все. І тоді, ну і зрозуміло було сало, як ти рихтуєш. Ну, там було пальчики облизати. Ні, ну робить, Була звісно, така такі солодка, вегетаріанські. видать, за кошт этого, Ну, що цибуля і Цибуля, морква. Ну, у нас буде сьогодні. Ну, бачите, про бабку, я все про деда, про эту бороду. Тому що ну, тема така доволі цікава, на мой погляд. І ось коли звертатися навіть до жнива, коли дух поля існував, ось поле бабульки прибирали, жали, ось доходили до, будемо казати, до самого куточка. І лічилося, що дух утек туди. Щоб його не знищити, не забити, а удячити йому, зав'язували йому бороду. І туди під гэту бороду, під гэты колоси клали так само некие ахвяры. Гэта могло бути яйка, гэта мог бути хлеб або булочка некая. Нешта з ежі. Нешта з А потім ежі. пастух прийде, поцілкується. Так. А потім їх зразали і гэта приносили до гаспадароў, до гаспадыні. Вось было такое ушанаванне, лічылася, што і гэты дух не пакрыўдзілі, бачыш. І зноў такі гэтыя рэшткі паганства, як кажуць, яны які жылі, так і жывуць. І зараз тыя ж бабулі, камбайн стаіць, яны пакуль сваю справу не зробяць, камбайнёра не адпусцяць. Так, ну что, закидываю я на пательню уже нашу свинину. Так. Так. О, уже зашкварчело. Угу. Так, где тут? А, ось моя лопаточка. Ось так. Хай він тут потиху смажиться. Гэтым часом одну цибулину мы пустим на пательню до нашей свинины, а одну цибульку разом будем натирать с гарбузом. Дык вось гэтыя каласкі, якія запляталі, яны мелі розную назву. Гэта могла быць і дзедава барада, гэта могла быць коза, або перапёлка, або спарыш. Ішоў раёк. Так само гэта мог быць раёк. Дорогою широкою. Под цудоўную музыку цибуля отправляется так само на пательню. Ну, а вось у нас атрымалася так, што песня беларуская, цыбуля беларуская, а музычны інструмент з Малдавіі. Любамір Йорга рабіў такія вось акарыны цікавыя. Сустракаўся з ім у свой час на фестывалю, калі Троіца ездзіла. Так, ну что, покуль там готовится наша поджарочка, самый час натерці уже гарбузочек. А з якого боку, Іван Іванович, як думаєте, що будемо натирати? Ось гэта, напевно, простей. Ну, так. Ну, всю не возьмем, у нас форма маленькая. Але Нет, творчая ось група почастовали, вялікая. слухайте, ось гэтай бутыль. Ой, гляньте, який колір. Як вам? Не, я такія рэчы вельмі спадабаю. Я тоже люблю. Так, ну что, отрежем попочку. Треба почистить. Ну, пакуль чысціш, хочу сказаць, што бачыш, цікава яшчэ тое, што зноў-такі ў экспедыцыях распавядаюць бабулі, што, напрыклад, тыя ж ведзьмакі, яны таксама не галіліся і насілі бараду, каб гэту мець моц. Дык вось адна бабуля распавядала мне так, калі ведзьмака гэтага злапаць, так, і агаліць яму бараду, то ён страціць усю сваю моц і больш не будзе ні чараваць і нічога дрэннага людзям рабіць не будзе. Ну, може, калі новая адрасце, тады зможа, не? А, і вже, здаецца, Уже не, ўсё? таму што, відаць, ён шмат гадоў не галіўся. Не галіўся. А я знойчы ехаў у Нямецчыну,
Там у меня с батейкой был выступ. И у купе сидел белорусский мастак. Я, на жаль, не пам'ятаю, это было давно, 96-й год, прозвище. Але у його була така, на мой погляд, дивная борода, и она такие были вельми короткие волосы, але такие толстые, с палец. І я спитався, а мені така трошки виросла ще своя маленька. А він каже, кольки живу, я не галився, тільки образаю, як довго я не була. А, і все? І вона така страшна, я ніби куст, такий, знаєш, велика. Ну, може, не чарівник, але ж зараз, як говорить, кожен мастак, кожен музика, і він знов-таки впливає на глядачів, на слухачів, тому... Ну, треба ж знешні неякі так само Внешне, образ. так, мецька трошки, може, не вмієш грати, так може будеш чарувати. Ну, хоч з пригожим буде. Я, до речі, ну, коли читаєш Короткевича «Колоси під серпом твоїм», там є така заувага, ну, Загорський там поміж собою розмовляють і кажуть, що продки нашої бороди не носили, а носили довгі вуси. Ну, це може їх як родовое такое, тому що... Я знайшов звістки, що... Будемо натирати. Гарбузик наш, ой, який пригожий. Знайшов звістки, що, наприклад, гэтыя прилады, каб погаліць бороду, Порежу яшчэ на кавалочки. їх знаходили у курганах. Ще до християнських. Тому у свой час, відаць, хтось мог собі гэта позволить. Як і зараз, відаць, мець таку дорогую бритву. А комусь це не треба. Але зараз з'явився доволі шмат бородатих, молодих людей. Ну, мне здаецца, зноў-таки гэта сувязь з продкамі, трошки поцягнуліся хоць так да іх. Можа, не вывучаем фольклор, не ведаем тых абрадаў і Ви не традыцый. прихильник той теорії, як кажуть, ой, ну все ж, всі бородати, як там називається, ламберджеки, во, як гэта, древосеки. Ну, але мне здаецца, гэта якраз продкі. Гэта не мода. Потому что, ну, мода есть мода, але уже довольно шмат. У метро молодых людей, и навіть з довгими такими белыми, черными бородами. А, уже пофарбовані неякі? Ні, такі натурально свої. Не обов'язково чорного кольору. Тому мода є мода. Ну, але ніколи не було ось до вас претензій, що ай, ну погаліся вже, Іван, і все. Було в університеті на початку праці, 97-й год, 98-й. Ну, і я пам'ятаю, що я, може, один у метро був тоді у свій час з довгою Такі, бородою да? на устроїці. А два професора підходили і казали, ну, неприємно ти такий, ще молодий, вже такий виглядаєш старий. Ну, я казав, що мій дід носив бороду, і мені хотілося, щоб як дід бути так само. А бабуля моя, до речі, казала, що набудешся старим. Збрий бороду. Ось. Ось це я пам'ятаю. Збрий бороду, бо увечері прийду, будеш спати, обрежу. Боявся, думав, вона така могла ізродитися. Могла, да? Так. Але все ж таки пошкодувала. Так. Ну, я у той час був вельми мало у хаті, було доволі шмат концертів. І приїжджав на короткий такий час, уже потім, коли... Ой, Иван Иванович, может, покуль там помешайте? Я покуль натираю. Во. Ну, эти крыху поменьше. Оп, вот так. Отбираю хліб у тебе. Не, нормально. Я тут свой натираю хлебушек. Так. Оп. Ну, я вам скажу, что гарбуз натирать, это вам не бульбу. Бульбу значно простей. Хотя я думаю, что можно не только на вот гэты бок, где я бульбу на дранике, можно поспробовать на гэты, як сырную, кажется. О, нормально пошло, слушайте. Будет у нас микс. Як мені подобаються гэтыя гуслі, гук просто шароўны. Ну, зараз даволі шмат майстроў вырабляюць вельмі ўдалыя і вельмі, я б сказаў, ладныя інструменты, якія ў рукі бярэш і не хочацца іх выпускаць з рук. Але вось, ну, ведаеш, зараз уже ў Беларусі такая гусельная дрёма, калі збіраюцца людзі, яны пачынаюць слухаць, як гучаць гуслі. І лячыцца, калі хто хворы. Вось, зараз у нас таксама уже тут праводзілі, здаецца, у філармоніі вось гэтыя вечарыны такія тэрапеўтычныя.
з музичними з гонгами, інструментами. барабанами. Ну, ось не ведаю, не трапив, на жаль, але ну, вже відбуваються і такі у нас імпрези нарешті, дійшло і до нас. Хочу Тому що, сказати як тобі- ви... Ну? Хочу сказати, що тобі не треба. Ти з Ну, кожної мені тут, передачі ті гуки, які влучать різних інструментів, не тільки білоруських, з різних країн світу, які я Да. можливість маю привезти. Мені здається, ми це все якраз передаємо у їжу. Тому що коли наші продки рихтували їжу, наприклад, моя матуля рихтувала доволі шмат ксяндзам, католичка, то казала, там нема хвилини, каб не молилися. Ось нешта бульбу режуть, все, помолимося. Ось нешта роблять, знову помолимося. Або співають святые пісні, сидять. Ну, зрозуміло, що Іван Іванович. і їжа була помішайте, будь інша. ласка. По енергетиці, так? Ну, безумовно. А коли ми включили з тобою телевізор, а там війна, а там ще ніякі речі Бандити, да? брудні, і все це у наші булочки, все це у наші кексики. І що-то нам потім дренно. Не, ведаеце, я коли готую дома, я люблю что-нибудь там советской дзіцячай классики, там, гости з будучыні, там, это добре. электроник. Некие такие дзіцячыя фільмы, мультики. Ну, це музичний такий фон. А зараз його доволі шмат, особливо у крамах. Що мені не вельми подобається, тому що така електронна бухала колбаса гучить. Ну, кажуть, наоборот, там неяк ставят такие треки специально, каб ти не бываў і не бываў все больш таго, чого тобі не патрэбна. Ну, може бути, але мене це роздражає, ця музика у крамах вельми. Я уцякаю, вельми хутко імкнусь там купити нешта. На вас не Я уздзейнічае. відчуваю, що вона шкодить мені. Тому що ну, наші продки стільки не слухали музики. І вони, по-перше, не їздили в маршрутним таксі, каб хтось включив шансон або блатні речі. Ось. Так, гэтым- Потім гэтым одночі вертався знов таки з експедиції, це було літо, і я заїхав на Світязь, і перше, що одразу утек, тому що я побачив там сотні, а може і тисячі людей, які стояли вокруг озера, і вони навіть вже не могли лежати, бо місця не було. І саме горше, що там було, гэта тое, што гучала у кожнага музыка з машыны, калонкі павымалі. У кожнага сваё Беднае валіць. гэта озера, я ўцёк адразу, таму што гэта не адпачынак на такім прыгожым возеры. І каб пачуць, як да берага хваля ідзе, не пачуеш. Ну так. Калі вярнемся до бороды, о, гляньте, якая оранжевая борода. Оранжевая Класна борода. была. А до бороды, то мне ось цікаво так само, що є такі думки. Ну що ти те саме, ну вже погалися ти, ну навошта? Хоча, справді, як кажуть, природа нічого ж не придумала просто так, здарма, да? Що у мужчин там і борода, і вуси є, тому що ну, треба елементарно від пилу оборонятися. Ці ось. Як там? Не, ну гэта мужнасць, гэта воін. Падчас маразоў крыху там. Не, толькі льдом так Ну, так. позарастае. Так, я ще цибулінку сюди сотру, бо гляжу, у нас форма невялічкая. І, напевно, калі ўжо сатрутую, туди будзе Зашмат. зашмат. Так. Але сюди. Памятаеш, яны ж калі цар сказаў абразаць, дык яны ж гэтыя бороды хавалі, каб ў труну пакласці. Каб Это потым калі маглі на Пётр- тым свеце Пётр іх Першы? Так, каб іх маглі потым пазнаць. Ось. Цікаво. Ну ось, звичайно, такі ще ёсць міф, што гэта, скажем, такі атрибут абавязковы для святароў. Да, звичайно, ось православных, што яны барадатыя. А я вже бачив у каталіцьких Да? ксяндзоў. Ось Так. быццам толькі ім. Ну, вельмі можна. доўгую ксяндзоў не бачыў, але такія ладныя чорныя бароды у Менску і ў іншых гарадах таксама. Бачыце, як бывае. А вось Максімілян Кольба, калі ёсць фотаздымак, здаецца, ў Японіі, калі ён паехаў, гэта ўжо зараз святы, каталіцкі святар. Ну, у яго была чорная барада, і ён з японцамі стаіць на фотаздымку, яна доўгая, як у Філарэта, такая чорная. Мне ўсё хочацца, каб была доўгая, але, відаць, няма такой, будзем казаць, доўгай сувязі з продкамі, вырастае толькі на гэта і ўсё. А ведаеш, што ўспомніў? Я быў у Лідзе,
І там на одной выставе сустрэўся такі быў мастак з барадою чорнай, дык ён прапанаваў свой нейкі крэм для барады. Алей, Каб можа, яна- нейкі? Можа, алей такі, каб яно добра расло, па-першае, а потым некая дезінфекцыя. Таму што не кожны ж дзень ты вымываеш бараду як галаву, напрыклад, такое. І вельмі добры такі пах быў. Ну, слухайте, я ведаю, што там нават ёсць зараз такі алей адмысловы для таго, каб барада была пышнай, там, каб яшчэ больш расло ўсё там. Трэба мне Можа, кушать як набыць. мазанеш, дык потым толькі вочы застануцца. Так, убіваем пару яек сюды. Так. Парочку яечек. Ну, зараз вымесім пакуль што лыжачкай. Памяшаем. А мукі не дадаеш? Дадам зараз так? спачатку яйкі, дадам крыху солі, таму што гарбуз у нас і так салодкі, такая будзе больш салодкая, але крыху ўсё ж такі солькі я дам. Я ж ведаю, вам заўжды не хапае. Ну і перцу. Гляжу на вас і сыплю. Я ведаю, што вы скажаце хорош, а я буду глядзець Што мы у вочы будзем і рабіць у сыпаць далей. 2022 годзе, калі кончыцца гэта перадача? Так. Ой, пахне цудоўна. Спачатку вось як разрэзалі, водар быў не такі, а як ужо пачысціў, пагаліў я яе І як бараду. спецыі. Всё. Адразу непасрэдна вось нават сам гарбуз пачаў раскрывацца інакш зусім. Так, ну вось зараз можна і крыху мукі дадаць. Ну так, вочка моей сюды. Шмат не будзем, каб яна была ўсё ж такі з нармальным сокам. Зараз будзем засыпаць сюды ўжо нашу паджарку. Сюды дудзіце, Іван Іванович, сюды. О, давайте вот так. О. Каб не згарэла. Можа зашмат? А куды падзенем? Давайте уже будзе, хай мясная будзе, дык мясная. Ай, была не была. Нам не зашкодзіць. Не. Хай так будзе. О, это не гарбузовая, это свиная бабка атрымалася. Палова свіні пайшла. Так, Ну, пакуль паста няма, можам разгавецца. ну а што? Але я трошкі мукі б дадаў. Яшчэ ўсё ж таки, Ну, да? раз столькі уже давайте. парасятінкі Боїцеся, дзыгнула. что будет лучше там зашмат, да? Да? Ну, всё. вот так, хорош, Ну, так, да? так. Все. Слухаем паважанага барадатага чалавека, а што рабіць? Все. Сказаў сыпаць муку. Калі што, будзем валіць на Івана Івановича. Чу, што я з'ем. Такс. Оп. Ну, то ўсё, і ў протывень, так. Ну так, у нас есть формочка наша цудоўная. Зараз мы зноў раз такія музычныя інструменты знаходзілі ў курганах Беларусі 16-го, а ёсць інфармацыя 11-го стагоддзя. То гукі таго стагоддзя, што Ага, дапамогуць нам. Зараз гукі. Зараз того стагоддзя. пакуль не зажаеш, еш пакуль не зажаеш. Разровняем. Ну что, Иван Иванович, яшчэ там спявае, я так адчуваю. Нешта чапляецца там. Ой, трэба вучыцца. І калі мне гавораць, ой, ты там на ўсіх інструментах іграеш, я кажу, ведаеце, я вучуся. Хоць у мяне і доўгая барада, таму што вось мои дзеці ў музычнай школе, яны вучацца. Будуць вучыцца шмат гадоў на адным музычным інструменце. Калі іх даволі шмат, прыйшоў, нешта такое рыпнуў і зноў хапаеш іншы інструмент, таму што Так, глядзіце, не гледзячы на тое, што у нас там ёсць
свининка. Я все ж таки сверху маленькие ковалочки масла покладу, ну, яна запекалася, была пригожая. І таки больше надає все ж таки пяшотний смак. Ой, прощай, Талія. Ну, да, я маль. Ну, не кожную передачу, але частенько стали у нас проблемы. Я ось такими маленечкими хочу зробити. Бо я бачу, кладуть такими ковалками, шльоп-шльоп, а я хочу, щоб воно одразу розтяклося і поспіло пропитати усю нашу папку. Так. І ще треба додати обов'язковий атрибут таку селянську приправу, яку доволі часто додають. Це кмен. Тмін. І ось так зверху ми просто посипемо, що обов'язково надає пікантність. Ну, хто не любить кмен, ну, я ведаю таких людей, я вельми люблю, то можете не додавати, можете все, що завгодно. Можете чесничком посипати, а можете покинути так, як є, все одно А потім зелененькою приводити. Тому що так, звичайно, пишуть у рецептах щодро посипати. Я вже так, ну, акуратненько, як не занадто. Можна, звісно, на вот целую. Ну, мне можно насыпать щедро ось так, а себе меньше. Не, я так само. Все, сыпем щедро тогда. Так. Давайте. Будет у нас. На двоих добрые ковалки будут. Ну, да. Не дадут же нам 2 ковалки съесть. Так, ну что, отправляем в духовку нашу бабку. Я так думаю, что... Давайте, Иванович, закидывайте. О. Як матуля. Ага. Все зачиняємо. І поставте, коли ласка, я там подогрів її криху. Давайте на 200 спочатку лупанем. Аж сюди. Сюди. О. Ага, сюди. Крутим Так. на 200. О, давайте. Коли що, потім поменше. Ну і чекаємо, я думаю, що прикладно Співаємо, танчимо. 40, але ви гэтага не побачите. Все, уже вернемся до вас, коли будем доставать с духовки нашу гарбузовую бабку. Есть покой, не запяешь. Може придумаємо пару песен за этот час. Погнали. Ну что, Иван Иванович, будем доставать нашу бабку? Так, под гімн. Давайте, я буду доставать, Ти, так? ти. я розумію? Мгм. Ой, головне зараз по гуслях не ударить. О. Так. Колір пригоже. Будемо сподіватися, що і на смак, і вона так само буде шотенька. Так, ну что, нарезаем? Слухайте, она такая вся пульхная, такая, Пишная. як сказали бы, бастушная. Так, навіть не ведаю, як її чим достати, щиро кажучи. Пальцами. Так. Ну, не ведаю. Може лишкою просто? Давай. А? Половку було розвалиться. Все. Почекайте. Хоп. Ось так. Зараз усе. Ой, кольки м'яса отрималося. Ай, Мясная. м'ясная. Есть бабка з бульби, а гэта мясная. З гарбузом. Ну, Думали, буде- гарбузик так. Думали, буде гарбузове Додаток. з м'ясом. Отрималося у нас наоборот. Ну, буває і таке. Так, ну що, і Іван Іванович, сметанки. Як завсёды, лыжечку. Куди вам, зверху чи збоку? Зверху. то Зверху. Во, всё. Шмяк. Так. А я собі збоку. Оп. Ось так. Віделець, коли ласка. Ну і будемо частуватися. Смачно їсти. Смачно їсти. Вам так само смачно Єш, їсти. покуль. Може, хто тут з нами одразу повторяє. Тмін тут вельми пасує. Ну, тим, хто знов таки, як ми казали, Любить. хто любить. Я впевнений, що можна,
хто прихильник вегетаріанської їжі, абсолютно можна без свинини зробити. Можна, наприклад, з орехами. Правда? Замінити. Було б смачно. Ну, але воно... Смачно, але треба Треба закінчити хутчей. розвітуватися. Дякую, що ви з нами. Глядите, спробуйте. Ну, рецепти можете досилати, звісно, нам. Ось, не так шмат нам досилають. Я так розумію, що ми такі смачні готуємо, що ви готуєте наші рецепти. На сьогодні розвітуємося. З вами був Іван Кіршук. Сержук Марков. Усього. Всього доброго, до зустрічі. Ешь, покуль не запяешь.